Асабіста я ўпэўнены, што наша рэвалюцыя асаблівая, адмысловая і разглядаць яе трэба менавіта як нашу, не падводзячы пад пэўныя шаблоны і стэрэатыпы. А тым не менш параўнання пазбегнуць немагчыма. Вось сёння з маім госцем Евгеном Красуліным, спецыялістам, адмыслоўцам па нееўрапейскіх цывілізацыях, мы абмяркуем падабенства ці адрознасць нашай сітуацыі ад таго, што апошнімі гадамі было ў Венесуэле. Прывітанне. Дзень добры. Выбары венесуэльскія, калі Мадура, дыктатар венесуэльскі і, нібыта перамогшы яго Гуайдо, неяк напрошваецца падабенства на нашу сітуацыю. Ці ёсць гэтае падабенства, ці ёсць нешта такое, што мы можам вынесці з гэтай сітуацыі як урок для сябе? Па-першае, тут вось вельмі слушна вы пачалі з параўнання выбараў. У траўні 2018 году, калі адбыліся вось тыя прэзідэнцкія выбары ў Венесуэле, власна кажучы, іх вынікі яны не пацягнулі за сабой тых наступстваў, якія ў нас. Власна кажучы, Гвайдо не быў чэлленджерам, апанентам Мадура на тых выбарах. Гвайдо ён у пачатку 2019 году заняў пазіцыю старшыні Нацыянальнай асамблеі, глава парламенту. А па канстытуцыі, калі абраны, скажем, прэзідэнт ці прэзідэнт не абраны, і ён не можа выконваць свае абавязкі, то тады па канстытуцыі гэтыя абавязкі пераходзяць да старшыні парламенту. Вось чым Гвайдо і скарыстаўся. Пры гэтым там некалькі змянілася да гэтага старшыняў парламенту. І тут зноўку парламент венесуэльскі гэта адзін з нешматлікіх інстытутаў, які кантралююцца апазіцыяй. І вось гэта дазволіла Гвайдо абвесціць сабе прэзідэнтам часовым да правядзення наступных выбараў. І, власна кажучы, вось утварыла тую сітуацыю. Пры гэтым, вось зноўку, калі мы возьмем венесуэльскую сітуацыю і параўнаем з нашай, мы бачым, што Гвайдо фактычна самапрызначаны, яго так і пазначаюць, што ён самаабвешчаны прэзідэнт. Хоць зноўку па канстытуцыі там, падаецца, ўсё заходзіцца. У той час, як у нас Святлана Ціхановская відавочна атрымала пераважную большасць галасоў выбарцаў і атрымала такім чынам усеагульную падтрымку. У Гвайдо гэтага не было. Гэтая адрознасць, яна вельмі істотная. У іх у парламенце ёсць апазіцыя. Больш таго, гэтая апазіцыя дамінуе ў парламенце. У нас парламенту няма. Не тое, што апазіцыі ў парламенце. І тому параўнанне такое хісткае. Але Гуайдо прызналі, хоць і самаабвешчаны прэзідэнт, яго прызналі Злучаныя Штаты, потым яшчэ некалькі краінаў і так далей. І тым не менш гэта ніяк не дапамагло Гуайдо ў барацьбе з Мадурай. У нас былі энтузіасты, якія таксама казалі, трэба, каб іншыя краіны прызналі Святлану Ціхановскую і так далей. Да? Нібыта гэта штосьці зменіць. Вось гэтую выснову з венесуэльскіх падзеяў мы можам зрабіць? Тут такая сітуацыя. Міжнародная супольнасць, безумоўна, вельмі істотны актар у палітычным жыцці, уласна кажучы, любой краіны. І я б тут не казаў, залежыць ад сітуацыі. Канешне, тут трэба браць увесь вось гэты збег фактараў. Вось падтрымка Гвайдо з боку міжнароднай супольнасці, безумоўна, адыграла сваю ролю у тым, што ён, скажем так, заваяваў пэўную папулярнасць. Хаця тут і адваротны бок, бо падтрымка з боку Злучаных Штатаў для лацінаамерыканскага грамадства гэта ўсё ж такі хутчэй мінус. Вось гэтыя антыамерыканскія, антыімперыялістычныя настроі, яны моцныя ў грамадствах Лацінскай Амерыкі. І тут, асабліва калі Злучаныя Штаты кажуць пра нейкія сілавыя сцэнары, і мы ведаем, што некалькі разоў спрабавалі сілай, адзін раз у траўні 2019 году там спрабавалі прыхільнікі Гвайдо, потым у гэтым годзе
спрабавалі высадзіцца, ну, по мадэлі, скажем, кубінскіх рэвалюцыянераў, высадзіцца на ўзбярэжжы Венесуэлы, там некалькі дзесяткаў чалавек, сярод іх двое амерыканцаў. І гэта, уласна кажучы, так дастатковы фактар дзеля таго, каб у грамадстве ўзнікла, ну, некаторыя Да. пытанні. Ці можна гэта зноў жа, вось я на параўнанне буду ціснуць, калі вы Давайте. дазволіце, да? Ці можна гэта параўнаць з нашай сітуацыяй з падтрымкай Расіі? Вось Расія падтрымоўвае нібыта Лукашенко. Ну, Літву, там вось гэтыя апошнія прызнанні Ціханаўскай лідарам нацыі, яны, дарэчы, не гучаць як прэзідэнцкія прызнання прэзідэнтам, але ж тым не менш. Напэўна, не так уплывае на нашу сітуацыю, а вось расійскі фактар, калі яны прызнаюць Лукашенко, гэта таксама можа быць у нашым грамадстве выклікае адмоўнае стаўленне. Значыць, давайте так. Вось Мадура, яго падтрымлівае невялікая колькасць краін. Гэта Расія тая ж, Куба, Кітай. Вось прыклад Кітаю. Кітай, безумоўна, вельмі моцная дзяржава, адназначна. Но пры гэтым, калі Мадура, ягоны рэжым, зрабіўся такім таксічным актывам, то нягледзячы на тое, што Кітай убухаў гіганцкія грошы, там 67 мільярдаў даляраў з 7-го году, 2007-го. Нам такія грошы не сніліся. Не мроіліся нават. Тым не менш, пад ціскам міжнародных санкцыяў Кітай вымушаны адмовіцца ад падтрымкі. І вось гэта адсутнасць падтрымкі для рэжыму Мадура не такая істотная, як адсутнасць падтрымкі, напрыклад, для нашага рэжыму. Бо у Мадура ёсць усё ж такі ўнутраныя рэзервы. У тым ліку эканамічныя. Ну, пра эканамічныя асобна, ну, Венесуэла... Хаця гэта вельмі істотна. Да, істотна, але тут ніякага параўнання з намі няма, таму я не засяроджваўся на гэтым. А вось сацыяльная падтрымка ці ёсць у Мадура? Сацыяльная падтрымка ёсць. Вось гэты самы традыцыйны для Лацінскай Амерыкі падзел насельніцтва на багатых і бедных значна больш акрэслены, чым у нас. І беднае насельніцтва, уласна кажучы, гэта тая удзячная аўдыторыя, якая слухала аповеды Уга Чавеса пра сацыялізм, пра чавізм. І, уласна кажучы, вось чаго ў нас няма, гэта чавізму. Гэта той ідэалогія, якая б аб'яднала пэўныя часткі насельніцтва. У Венесуэле гэта найбольш бедныя, бо яны галоўныя бенефіцыары чавізму. І зноўку пратэсты там, як я ўжо казаў, больш такія, ну, дысперсныя, і ў іх вельмі шмат разнастайных мэтаў у гэтых пратэстаў. У нас мэты адны, усіх пратэстоўцаў, яны зразумелы. Спыненне рэпрэсіяў, вызваленне палітзняволеных і свабодныя і справядлівыя выбары. Усё, там значна больш багаты набор. І гэта ўсё ж такі пратэсны рух так разбівае на кавалкі. І плюс вось гэтая суцэльнасць нашага грамадства у пляне пратэстаў, гэта пазбаўляе цяперашні рэжым поўнай падтрымкі і базы. Уласна кажучы, толькі сілавыя структуры і толькі Расія. Усё. Вот, яшчэ адзін момант вы ўзгадалі. Гэта нават з недасведчаным людзям, з класікі, вядома, якую ролю адыгрываюць у Лацінскай Амерыцы ваенныя. Там заўсёды амаль усе перавароты, рэвалюцыі так ці інакш адбываюцца з удзелам арміі. А ў нас вось як з гэтым параўнаннем, да, вось у нас армія, здаецца, не ўдзельнічае ў грамадскім жыцці як такім, ну і ў палітычным таксама. Але і нейтралітэту няма. Значыць, што тычыцца арміі ў Лацінскай Амерыцы, тое, што яна актыўна была ў ёй, гэта ўжо так зайшло ў мінулае. З 90-х гадоў, як пачалася неаліберальная трансфармацыя і дэмакратызацыя паралельна з ёй, то войска спакойна займае сваю пазіцыю канстытуцыйную, не лезе ва ўнутраную палітыку. У Венесуэле крыху іншае. У Венесуэле зноўку Уга Чавес зрабіў вайскоўцаў багатымі. І яны, канешне, страшацца цяпер згубіць гэтую сваю сітуацыю. Першае. Ну, гэта падобна на нашу сітуацыю. Канечне. І другое, гэта страх. І вось гэта зноўку прывяло да таго, што спробы арганізаваць там нейкія выступленні вайскоўцаў, як у пачатку траўня і ў канцы красавіка мінулага году. Там 1000 чалавек перайшло на бок Гвайдо, а падаўляючая большасць вайскоўцаў засталася за
Мадура. І плюс яшчэ адзін момант, у Венесуэле існуюць парамілітарныя фармаванні, вось гэтыя самыя калективус, тое слово, якое вывучыла і нашае грамадства. Гэта першапачаткова такая мясцовая міліцыя, якая арганізоўвалася па кварталах, па вёсках, і мэта якой было падтрымліваць парадак. Ось, напрыклад, муніцыпальная паліцыя ў Каракасе ўжо даўно не існуе, яшчэ Уго Чавес яе ліквідаваў. І прадугледжвалася, што вось гэтыя калективус, вось менавіта міліцыя ў поўным сэнсе гэтага слова, не паліцыя, там не дзяржаўныя структуры, а структуры грамадскія, якія ідуць знізу. Што вось гэта будзе, скажем так, аховай парадку, а калі сітуацыя змянілася, гэта пераўтварылася з аховай парадку ў моцную арганізацыю, ну, дакладней, шэраг арганізацыю па падтрымцы рэжыму. Падчас масавых выступленняў у тым жа 17 годзе у Каракасе, ну, як мінімум 60 тысяч калективус дзейнічала. Ну, зноўку там цяжка казаць дакладныя лічбы, ну вось эксперты праводзяць менавіта такія, то бок гэта каласальная сіла, каласальная. Ну, вось, глядзіце, Евген, мы з вами не лічылі падабенства і адрозненні, але ж дзесьці атрымоўваецца так, наўскідку на 50-50. Нешта падобнае, нешта адрознае. Ці можна ўжо звярнуўшыся да нас, ўсё ж такі акрэсліць гэтыя асаблівасці нашай сітуацыі з пункту гледжання вось параўнання? Значыць, ну, па-першае, тое, што я ўжо казаў, гэта у Ціханаўскай большая падтрымка, больш кансалідаваная падтрымка, чым у Гвайдо. Тое, што я зноўку казаў, у нас адзіная мэта, якая зразумела і падзяляецца ўсім грамадствам. Далей, што тычыцца рэсурсаў эканамічных, усё ж такі, это таксама істотны момант, бо Венесуэла мае такі рэсурс, рэжым Мадура. Гэта нафта. Потым у Мадура ёсць, як указваюць эксперты, такія рэсурсы, як золата. Там сапраўды ёсць радовішчы золата, як афіцыйныя, так і неафіцыйныя, і вось у тым ліку нелегальны гандаль золатам прыносіць прыбытак. Канечне, асабліва ў 19 годзе гэта актыўна агучвалася наркатрафік і наркабізнес увогуле. Адзін, скажем так, з рэсурсаў для рэжыму Мадура, што дазваляе, ну, плаціць тым жа сілавым структурам. Супярэчлівы рэсурс, як Колумбія паказвае это ўсё. Ну, Колумбія, ведаеце, там трымалася даволі вялікі сектор эканомікі. Там до 60% насельніцтва было ўцягнута ў наркабізнес у Колумбіі. Ось, так што у нас так гэтага ўсяго няма. Так і што? Можа быць, і з морам возьмем рэжым? Мала таго, што і з морам, тут зноўку фактар вонкавай падтрымкі. Калі Венесуэла яшчэ можа спадзявацца на падтрымку, бо гэтая падтрымка зноўку спадзяецца на нейкі там фідбэк, ось прыбытак ад той жа нафтавай прамысловасці і так далей. А у нас проста таксічны актыў. І ўсё. Бездонная бочка. Так, зноўку як вось гэты анекдот пра электрычную лямпачку падчас пратэсту ў Польшчы. Колькі палякаў трэба, каб памяняць лямпачку? Адзін, но яшчэ 1000 савецкіх жаўнераў, каб яны прымусілі паляка гэта зрабіць. У выніку Савецкі Саюз не вытрымаў гэта. Вось так і ў нас. Ну, колькі трэба штыкоў, каб прымусіць працаваць там тых жа рабочых на прадпрыемствах, шахцёрах у Беларускалі і так далей. Ну, вось гэтае пытанне мы падвесім. І, напэўна, будзем яшчэ да яго варочацца і абмяркоўваць, але сапраўды мы пакуль не маем дакладнага адказу, колькі гэта можа цягнуцца, колькі мы можам трымацца. І наш бок, пратэстоўцы, рэвалюцыя, ну і той бок таксама, які трымаецца, здаецца, з апошніх сілаў, і не бачна нікога ў свеце, хто мог бы яму дапамагчы і падставіць сваё плечо. На гэта і спадзяваемся. Да наступных сустрэч.